Похвалений Єсус Христос, вітаю всіх вас, поважані брати і сестри, у ефірі телепередача «Радость Євангелія», і з вами я, ксьондз Дмитрий Малець, вікарій парафії Узвіження Святого Крижа у Ліді. Сьогодні ми переживаємо неділю пальмову, неділю так само називаємо вербну. Послухаємо текст Євангелія, який ми чуємо під час процесії з пальмами. З Євангелія паводле Луки. У той час Єсус пайшоў далей, узыходзячы ў Єрусалім, і калі ён наблізіўся да Бетфагі і Бетаніі, да гары, называнай Аліўнай, паслаў двух вучняў сваіх, кажучы: «Ідзіце ў вёску, што перад вамі, і калі ўвойдзеце ў яе, знойдзеце прывязанае асляня, на якое ніхто з людзей ніколі яшчэ не сядаў. Адвяжыце яго і прывядзіце. А калі нехта спытаецца ў вас, навошта адвязваеце, скажыце яму так: яно патрэбна пану». Пасланцы пайшлі і знайшлі ўсё так, як сказаў ім. А калі яны адвязалі асляня, гаспадары яго запыталі іх: «Навошта адвязваеце асляня?» Яны адказалі: «Яно патрэбна пану». «Яно патрэбна пану». І прывялі яго да Езуса, і, накінуўшы на асляня сваё адзенне, пасадзілі Езуса. І калі ён ехаў, рассцілалі адзенне сваё на дарозе. А калі наблізіўся да падножжа гары Аліўнай, усё мноства вучняў ягоных пачало ў радасці гучным голасам славіць Бога за ўсе цуды, якія яны бачылі, кажучы: «Благаслаўлёны кароль, які ідзе ў імя Пана, спакой у небе і хвала на вышынях». Некаторыя фарысеі з натоўпу сказалі яму: «Настаўнік, забарані вучням тваім». А ён адказаў: «Кажу вам, калі яны замоўкнуць, ды камяні закрычаць». Гэта слова Пана. Паважаныя браты і сёстры, няшмат засталося часу, які нас аддзяляе ад велікодных святаў. Літургія пальмовай нядзелі запрашае нас сёння разам з Хрыстом распачаць вялікі тыдзень, які нас уводзіць у таямніцу яго мукі і смерці. Езус жадае, каб мы духоўным чынам крочылі за ім, не толькі з пальмамі, але і з крыжам. Урачысты ўваход у Єрусалім – гэта пачатак той місіі, якую Езус распачаў з любові, каб да канца выканаць таямніцу нашага збаўлення. Паважаныя, звярніце ўвагу на атмасферу трыумфу і захаплення, якая пануе ў сённяшнім Євангеліі, дзе так прыгожа ўсклікаюць натоўп: «Гасанна, благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Пана». Благаслаўлёнае валадарства айца нашага Давіда, якое надыходзіць. Гасанна на вышынах. Большасць натоўпу лічыць Езуса прарокам, цудатворцам, настаўнікам, незвычайным чалавекам. Магчыма, некаторыя людзі былі сведкамі многіх цудаў Езуса, а некаторыя нават непасрэдна на сабе спазналі яго здараўляльную моц. Больш за тое, Езуса з захапленнем слухаў вялікі натоўп людзей. Канешне, былі і такія, асабліва сярод юдэяў, якія мала што разумеючы, спрачаліся з ім, бо не ведалі ні Пісання, ні яго моцы, з чаго можам зрабіць выснову, што не спазналі ні айца, ні сына. І вось ён, Христос, дае ім яшчэ адзін знак адносна сябе. Ён урачыста ўваходзіць у Єрусалім. Настаўнік з Назарэта дае намёк на сваю каралеўскую і месіянскую годнасць, каб народ, які збольшага ведае Пісанне, прыгадаў словы прарока: «Вось кароль твой ідзе да цябе, лагодны,
седзячы на асліцы і на асляняце, сыне пад'ярэмнай. Аднак не ўсё было так проста і ясна. Паўсюднае хваляванне, якое ахапіла натоўп, не дазволіла, каб у Езусе людзі маглі ўбачыць кагосьці большага за прарока. Яны бачылі ў ім толькі таго, хто можа заспакоіць іх зямныя патрэбы. А глыбей зазірнуць і спазнаць праўду аб Месіі яны не змаглі. Так, як калісьці ў часы старога запавету, ізраільскі народ адмовіўся ад поўнага падпарадкавання свайго грамадства Богу і захацеў для сябе караля зямнога, накшталт такога, якія былі ў суседніх краінах. Так і зараз адбылося штосьці падобнае. У гэты ўрачысты момант натоўп бачыць у Езусе выключна зямнога караля, які не толькі можа іх накарміць хлебам і рыбай удосталь, але які мае магчымасць зрабіць Ізраіль магутнай, непераможнай дзяржавай. Яны бачаць у ім перадусім таго, хто мае моц ачысціць іх краіну ад уплываў Цэзара. У любым выпадку народ думаў тыпова зямнымі катэгорыямі, а магчыма, і наогул не думаў, а толькі слепа кіраваўся масавым інстынктам, у якім пераважалі эмоцыі, трыумф і захапленне. І мноства людзей слала сваё адзенне на дарозе, а іншыя зразалі галінкі з дрэваў і слалі на дарозе, а натоўпы, якія ішлі спераду і следам за ім, усклікалі: «Гасанна, сыну Давіда! Умілаваныя ў Хрысце браты і сёстры!» Калі зірнуць на гэта чыста па-чалавечы, то шмат хто з нас хацеў бы апынуцца на месцы Езуса ў тую хвіліну. Але паглядзіце, што адбылося пазней. Аб гэтым распавядае апошняе чытанне, чытанне мукі Пана. Калі мы чуем пра муку Пана, а вось у гэты момант, ці хацелі б яны аказацца на месцы Езуса? Куды знік той натоўп, які некалькі дзён таму усхваляў сына Давіда, кладучы перад ім свае тунікі, плашчы і пальмовыя галінкі. Як жа хутка змянілася меркаванне гэтага народа, і так радыкальна з каралеўскага трону на трон крыжа. З хваліцеляў і, скажам, сучаснай мовай фанатаў да абвінавальнікаў. Чаму народ змяніў вокліч Гасанна, сыну Давіда, на бязлітасны крык у крыжу яго? Як важна, паважаныя браты і сёстры, стаць у праўдзе, маючы сваё асабістае меркаванне і незалежна ад абставін быць верным гэтаму меркаванню. І на гэта здольны толькі чалавек веры, а менавіта гэтаму і хоча нас навучыць сёння Хрыстус, каб мы, якія верым у Яго, не цураліся хрысціянскага стылю жыцця, не сароміліся жыць паводле спазнанай праўды Евангелія, але мужнай з адвагаю перамагалі свет, які вельмі часта нагадвае той натоўп, які калісьці асудзіў Хрыста на смерць. Амен.